Прывітанне, мяне завуць Кэтлін, і я хачу падзяліцца народнай гістарыяй. Жыў-быў на вяршыні гары 3 маленькія дрэвы з вялікімі надзеямі і імкненнямі зрабіць нешта цудоўнае. Першае маленькае дрэва падумала: я вельмі хачу, каб яны ператварылі мяне ў скрыню са скарбамі і захоўвалі цудоўныя скарбы. Другое маленькае дрэва вырашыла: о, я хачу ператварыцца ў вялікі парусны карабель, каб пераходзіць акіяны і несці каралёў. Трэцяе маленькае дрэва думала: я проста хачу застацца на гэтым вяршыні, вырасці вельмі высака і паказаць на Бога. Ну, яны выраслі, а потым прыйшоў драўлянік і зрэзаў першае, другое і трэцяе дрэвы. Першае дрэва думала: ну, яны збіраюцца ператварыць мяне ў скрыню са скарбамі. Але замест гэтага яго ператварылі ў кармушку для жывёл. Другое дрэва, думаючы, што яго ператвараць у вялікі парусны карабель, проста стала маленькім суднам, не прызначаным для акіянаў, не кажучы ўжо пра перавозку каралёў. Трэцяе дрэва было вельмі збянтэжанае, бо яно хацела заставацца на вяршыні гары і паказаць на Бога, але замест гэтага яго кінулі на груду драваў. Аднойчы уначы маладая пара зайшла ў хлёў і паклала нованароджанае дзіця ў карытак, і ў той момант дрэва зразумела, што захоўвае найвялікшы скарб у свеце. Другое дрэва было ў возеры, калі раптам пачалася вялікая бура і ўсе спалохаліся, але потым нехта устаў і сказаў: спакой, супакойся, і хвалі супакоіліся. Стала вельмі спакойна, і другое дрэва ведала, што нясе караля неба і зямлі, найвялікшага караля з усіх. Трэцяе маленькае дрэва ўсё яшчэ было збянтэжана, але ў пятніцу яго вырвалі з кучы дроў і прыбілі да яго. Яна адчувала сябе холаднай і непрыгожай, але праз 3 дні у нядзелю раніцай сонца зазяла, і той чалавек, які назаўсёды будзе нашым збаўцам, уваскрос з мёртвых. І яна ведала, што кожны раз, калі людзі думаюць пра яе, яны думаюць пра Бога. Да пабачэння, і няхай Бог благаславіць цябе.